Вітаем вас, беларуская служба радыё Свабода. Мы ў жывым эфіры з Кастрычніцкай плошчы. Палітык Павел Севярынец некалькі дзён таму заклікаў людзей сабрацца тут о 12-й гадзіне, каб выказаць чарговы раз, выказаць пратэст супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Але не ўсё так проста з гэтай акцыі. Літаральна праз вельмі хуткі час пасля гэтай абвесткі, якую зрабіў Павел, яго затрымаў АМАП. І цяпер Павел Севярынец, адзін з лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратыі, адбывае 15-суткавы арышт за тое, што ён удзельнічаў у папярэдніх акцыях пратэста супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Беларуская апазіцыя таксама правяла нараду, якая планавалася наконт таго, як планаваць наступныя акцыі. І падчас гэтай нарады план пратэстаў быў зменены. Акцыю, якая маецца адбыцца о 12-й гадзіне, на якую запрашаў Павел Севярынец, беларуская апазіцыя не падтрымала і замест гэтага абвясціла правядзенне ланцугу у падтрымку незалежнасці Беларусі. Ён мае адбыцца о 15-й гадзіне. Тым не менш, людзі, як мы бачым, на плошчы збіраюцца, хаця не было ніякіх абвестак пасля гэтага. І фактычна ніякай арганізацыі для таго, каб людзей тут сабраць на пратэст, але некалькі чалавек, яшчэ хаця і няма 12 гадзінаў, некалькі чалавек, некалькі чырвона-белых сцягоў тут ёсць. Як звычайна, ўжо мы бачылі некалькі разоў з чалавека, з якога пачынаецца гэты пратэст. Я ведаю, што гэты чалавек з Вілейкі. Добрый дзень. Прабачце, забылася ваше імя. Андрей. Радыё Свабода, мы ў жывым эфіры. Некалькі разоў мы пачыналі нашыя стрымы менавіта з вас. Вы першым тут з'яўляецеся на плошчы з чырвона-белым сцягам. Скажыце, калі ласка, якія ў вас спадзевы на гэты пратэст? Ну, спадзевы будем ждать, смотреть, придут ли люди. Ну, буду надеяться, что придут. И что акция, надеюсь, что все-таки акция пройдет, несмотря что Павел Севярынец за кратами. Но как бы будем надеяться, что люди все-таки самостоятельно, кто остался, смогут как-то самоорганизоваться. Есть вот Вячеслав Сивчик с нами, то есть как бы... А у вас у самого есть план, что робить тут? Ну, как бы я знаю, что вот читал, что оставил Павел Севярынец в случае того, когда если его задержат. То есть, как бы, ну, так немножко ознакомился. Ну, как бы, будем смотреть по ситуации, сколько придет людей. Тут в любой момент может что-то быть, может быть, не знаю, может быть, спецслужбы какие-нибудь начнут хватать людей. То есть, тут же каждую секунду не знаешь, что через минуту будет. Поэтому сложно что-то говорить. То есть, пока я просто хочу именно не отступать и стараться, то есть, она же акция не была именно Павлом Севярынцем отменена, поэтому я считаю, что люди должны сегодня прийти все-таки. Спадар Андрей, шмат чаго адбылося, шмат чаго распавялі пра інтэграцыю, пра незалежнасць на гэтым тыдні. Александр Лукашенко даў вялікае інтэрв'ю расійскаму медыа. У вас якім-небудзь чынам памянялася стаўленне да паглыбленай інтэграцыі з Расіяй? Ці паверылі вы таму, што Путін і Лукашенко не абмяркоўваюць цяпер палітычны складнік этой інтэграцыі? Нет, конечно, то есть я не верю ни слову, то есть я думаю, что там такая игра, просто, одурачить людей. В итоге, это все не тянулось, что он нам не рассказывал. Ну, в итоге, то есть основные остались, то есть именно все эти карты, там какая одна или как там осталась она, чтобы... Не верю, я 100% не верю. Я все равно думаю, что это будет именно... То есть все идет к тому, чтобы мы потеряли свой суверенитет белорусы, и у нас будет, как он сказал, то есть над какие-то органы, над национальные. Все идет к тому, я думаю, что мы можем потерять, если мы не сможем, то есть отстоять, привлечь его внимание, как-то повлиять на это, я уверен, что идет просто сдача государства, то есть под Россию. Дзякуй вялікі, спадар Андрей з Вілейкі, чалавек, з якога пачынаецца ўжо не першая акцыя пратэста супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Вось з гэтым чырвона-белым сцягам ён выходзіць на Кастрычніцкую плошчу. Вячеслав Сівчык, адзін з лідараў руху салідарнасці разам. Спадар Вячеслав, вы тут першы і, на жаль, можа быць, адзін з нешматлікіх палітыкаў, якія сёння выйшлі на плошчу. Хтосьці сядзіць, хтосьці, можа быць, прыйдзе о 15-й гадзіне. Скажыце, калі ласка, што тут сёння мае адбывацца, каб людзі ведалі? Ну, першае, я хочу
хочу выкарыстаць то, што вас стрым для того, каб павіншаваць всех беларусаў, якія сёння глядзяць на плошчу Каліновского са святамі, католікаў, грэка-католікаў і пратэстантаў з Божым нараджэннем, всех астатніх з калядамі, з Новым годам, каб все было добра з Беларусі ў 2020 годзе. Сёння будет традыцыйная акцыя, тому што тое, што сёння знаходзіцца на акрэсце на мінімум 10 чалавек, хутчэй за ўсё баюсь, што больш. Гэта вельмі кепскі знак, таму сёння будет акцыя не толькі супраць так званай глыбокай інтэграцыі, это уже будет 5-я акцыя на плошчы Каліновского. Сёння будет пэўнай ступені і акцыя годнасці, бо тое, што людзей пахапалі, а за кратамі знаходзіцца, вы ведаеце, и Алена Толстая, и Павел Северинец, и Евген Афнагель, и Макс Винярский, и Денис Урбанович. И додалися до их за апошнія некалькі дзён яшчэ мінімум 5 чалавек. Это и Олесь Чахольский, гэта и Сергей Тихановский, гэта Максим Урбанович, Леонид Кулаков, и кагосьці я вот здесь нават... Станислава Шишка. Да, прошу прабачэння у всей моладзі Стась Шашок, который таксама атрымал 15 суток. Что гэта означает? Означает все это вельмі просто, что Лукашенко продае Беларусь, бо інакш гэтыя пасадкі растлумачыць немагчыма. Яны абсолютно незаконныя, яны не впісваюцца ў беларускае заканадаўства, потому что люди чаму выходзяць на вуліцу, потому что яны, на жаль, не ведаюць, што в гэтых дорожных картах. Нават нашым заканадаўстве, калі нешта адбываецца нечакана, ёсць права у людзей выходзіць на маніфестацыі, ніхто его не отменял. Мы не виноваты в тым, што гэтыя махляры патаемна праводзяць свае перамовы. Таму абсолютно был законны протест на вуліцах, все 4 акції, абсолютно незаконные дзеянні, бо просто яны выкарыстоўваюць уже тое, што няма у нас незалежного суда, ідзе просто хапун, людзей изолююць і сажаюць. Таму я-то сам думал святы провести за межой, але ж калі уже возникла такая ситуация, то сегодня я тут и подкреслю, это в пэўнай ступені будет и акция годности. Не так важно, колькі людей прыйдзе, зараз уже мы будем пачынаць, бо план все ведаюць, план был анонсованы, что мы сегодня робим, мы збираемся от этого плана просто не адыходзіць. А яшчэ раз скажите, что будет? То, что было уже написано, это все есть в интернете. Зараз я как раз буду робить обвеску. Вячеслав Сівшик, лідер руху солідарності «Разом». З'явилася на площі і Ольга Ковалькова, сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакраты. Гэта якраз той палітык, якая падтрымала заклік Паўла Севярынца і абвясціла, што яна прыйдзе о 12 гадзіне на плошчу. Здравствуйте, Вячеслав. Шановные сябры, мы зараз спокойно будем чекать, коли подойдут люди. Вы все ведаете, что сегодня будет отбываться. Сегодня будет отбываться черговая акция на площади Калиновского, потому что Лукашенко продає Беларусь. Одиное, что новый аспект, вы все ведаете, что минимум 10 человек на Крестина, это абсолютно незаконно. И тому сегодня мы будем потребовать не только свободы Беларуси, не только того, как яны нарэшце рассекретили свои таемные махлярские перамовы, про якія мы до гэтага часу нічога не ведаем. Мы натуральна будем патрабаваць і свабоду тым людям, якія незаконна кінуты сёння на Крестина, якія зусім недавно были разом с нами на площади Гуся Калиновского. А зараз мы чекаем, люди еще подъедут, не хвалюйтесь, все будет добре. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Вось такі выступ зрабіў Вячеслав Сівшик. Давайте покажем, колькі цяпер на плошчы людзей. Палова з іх это ўсё ж такі журналісты, таксама падрыхтаваліся і праваахоўныя органы. У іх звычайная такая падрыхтоўка, некалькі аўтобусаў каля вакол плошчы мы заўважылі. Таксама ўзмоцненыя патрулі дарожна-патрульнай службы. Ёсць людзі, якія звычайна здымаюць такога кшталту акцыі на відэакамеры. І, дарэчы,
плошчы гэта не просто так. Пасля з гэтых відэакамеры раздрукоўваюць фотаздымкі, пазначаюць там людзей, і гэтыя фотаздымкі з пазнакамі прозвішча фігуруюць у судзе. Як сказаў Вячеслав Сіўчык, каля 10 чалавек ужо знаходзіцца за кратамі, маюць суткі, і вельмі шмат людзей атрымалі штрафы. Як падлічылі журналісты, напэўна, ў пятніцу каля 18 тысяч рублёў, калі скласці ўсе штрафы, ужо займела беларуская дзяржава ад тых, хто удзельнічаў у акцыях пратэста супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. І, ну, і звычайна гэтыя акцыі адрозніваюцца цікавымі плакатамі. Вот дзяўчына з... Адзін пакуль ёсць плакат на плошчы, гэта... Так... Давайте вы нам потлумачите, что у вас тут? Я написала, что мы белорусы, мы люди, мы народ, и никто другой, как нас почему-то начали называться в информационном пространстве российском. Это послание Кремлю, вот, что мы вынуждены поднимать тоже вопрос о самоопределении, как и поднимали 100 лет назад, 150 лет назад, о том, что мы все-таки существуем как народ, как нация, мы другие, несмотря на язык, на котором мы говорим. И я думаю, что большая часть белорусов, подавляющее большинство, не поддерживает поглощение нашей страны, а просто не понимает до конца, что происходит, не информировано, находится в определенном информационном вакууме. По крайней мере, я не знаю ни одного человека лично, кто бы сказал: да, очень хорошо, я хочу стать частью России. Дякую вялікі. А вас не засмучае, что не так шмат людей сегодня пришло? Нет, конечно, нет. Просто еще раз говорю, я считаю, что это просто недоинформированность, потому что, опять же, опросы есть РБК, наши белорусские опросы. Какую страну, можно спросить, хотите ли вы уничтожить свою страну? То есть нормальный человек скажет: я патриот, я не хочу, чтобы мою страну уничтожали, правильно? То есть это обычная логика здорового человека, я думаю. Дякую вялікі. А вот цяпер людзі абмяркоўваюць у сацыяльных сетках, і апазіцыя абмяркоўвае, як найлепш выказваць, як найлепш арганізоўваць людзей, выказваць вот гэты пратэст. Можа быць, вы штосьці параіце? Я думаю, что все формы мирного протеста подходят, когда люди могут друг друга поддерживать, также выходить с плакатами. К сожалению, я хочу сказать, что многие люди боятся выйти из-за штрафов. Да? Экономическая ситуация в стране, к сожалению, не позволяет людям разбрасываться временем и деньгами, поэтому это неправда, что восток Беларуси не поддерживает сейчас Беларусь. У меня все родственники с востока Беларуси, то есть просто люди должны понимать, бояться. Вот. И будут люди выходить, если бы поменьше было каких-то репрессий, так скажем, потому что, в принципе, не все же оппозиция, кто выходит за свою страну, правильно? Не все. То есть никто не обязательно должен принадлежать какой-то политической группе. Я, например, не состою ни в какой партии. Дякую вялікі. Вось такое выказванне і такі плакат на Кастрычніцкай плошчы, дзе адбываецца чарговы пратэст супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Гэта ўжо 5-я акцыя. Амаль кожныя выходныя і па пятніцах таксама людзі выходзяць, каб выказаць сваё меркаванне. Дзяўчына ўжо згадвала, што паводле ейных назіранняў, паводле тых апытаннях сацыялагічных і па тых, якія праводзяць медыя, яна бачыць, што ніхто з беларусаў не падтрымлівае ідэю паглыбленай інтэграцыі. Гэта пацвярджаюць і апытанкі, якія праводзяць Радыё Свабода. Вот на нашым Ютубе, на сайце Свабода.орг і ў любой сацыяльнай сетцы можна зайсці, паглядзець, як мы апытвалі людзей на вуліцы, што яны думаюць наконт ідэі паглыбленай інтэграцыі. Вот там вот у далечыні, не такая ўжо і далечыня, але на перакрыжаванні на праспекце ёсць бел-чырвона-белы сцяг. Это легендарная Ніна Багінская. Яна кожную акцыю стаіць менавіта на гэтым месцы. Падыходзіла да яе, пыталася, чаму яна не далучаецца да пратэсту, але гэта ейны адмысловы пратэст. Яна кажа, што спецыяльна стаіць там, каб яе было відаць усім, хто прыязджае по праспекце і не можа далучыцца да акцыі, але вот ейны бел-чырвона-белы сцяг сведчыць пра ейную пазіцыю. Пакуль што, напэўна, некалькі дзесяткаў чалавек знаходзіцца на плошчы. Хтосьці гэта сталыя ўдзельнікі, каго мы ўжо бачылі не раз у нашых стрымах.
Люди позначаюць сябе бел-чырвона-белымі сцягамі. Вот просто перад намі дзяўчына разгортвае бел-чырвона-белы сцяг, абгортваецца, загортваецца ў яго. Добрый дзень. Мы ў жывым эфіры радыё «Свабода». Якія ваши планы на гэты пратэст, на сённяшні менавіта? Это показать президенту нашей страны, что мы за незалежность нашей краины, супраць российской интервенции, так сказать. Вот. Але на гэтым тыдні Александр Лукашенко у тым ліку вельмі шмат казаў пра тое, што беларускай незалежнасці нічога не пагражае, што ён яе абараняе, што ніякага аб'яднання, ніякіх наднацыянальных органаў з Расіяй не будзе, яны нават з Пуцінам гэта не абмяркоўваюць. А чаму вы прыйшлі, вы не верыце? Потому что там треба читать между строк. Вот так я разумею. Да. Ничего он не до конца не кажет. Вот я такого мнения. Дзякуй вялікі. Сапраўды мы ведаем, што 31 дарожная карта абмяркоўваецца з Расіяй па пытанні інтэграцыі. Вядома, што 29 з іх ужо узгодненыя. І нечакана абсалютна на гэтым тыдні прэм'ер-міністр Расіі Дмітрий Медведзеў абвесціў, што 31-я дарожная карта гэта якраз тая, якая прадугледжвае стварэнне наднацыянальных органаў. І прэзідэнту Беларусі трэба было тэрмінова тлумачыць, што гэта такое, і тлумачыць якраз такі, што гэтую дарожную карту яны з Владзімірам Пуціним нават не абмяркоўваюць. Але перад папярэднімі пратэстамі, то бок тыдзень таму, было вядома, абвешчана, што 3 дарожныя карты, якія тычыліся ўзгаднення цаны на нафту, на газ і на уніфікацыю падаткавага заканадаўства, яны мусяць быць, ці на збліжэнне падаткавага заканадаўства абедзвюх краінаў, яны мусяць быць узгодненыя ў бліжэйшы час. І называлася, па-мойму, дата якраз такі некалькі дзён, але пра падпісанне гэтага нічога не было вядома, то бок альбо гэта адбылося і пра гэта нічога не паведамілі, альбо не адбылося. Вот з'явілася гукаўзмацняльная тэхніка на плошчы. Напэўна, гэта азначае, што ўсё ж такі пачнецца больш арганізавана акцыя пратэсту, якую абвяшчаў нам у эфіры, у жывым эфіры Вячеслав Сіўчык, адзін з лідараў руху «Салідарнасці разам». З палітыкаў тут на плошчы мы пакуль заўважаем толькі Вячеслава Сіўчыка і Ольгу Кавалькову. Як толькі яна вызваліцца, вот яна цяпер стаіць з мегафонам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Шановні сябры, як вы ведаеце, Вячеслав Сіўчык. Дзякуй вялікі, што вы зараз падышлі уже на плошчу. Мы чакаем яшчэ людзей. І сёння будет традыцыйная акцыя супраць так званой глубокой интеграции, потому что союз России — это война и галеча, это ведают все белорусы. А еще кроме этого, сегодня будет акция в подтримку тех людей, которые незаконно кинутые на сутки. На жаль, мы огульную колькость их не ведаем, мы ведаем минимум 10 человек, уже незаконно осуждены судами. Мы будем чекать, когда подойдут люди, потому что на великий жаль, режим старый, репрессии, что такое, все ведают, страх сковал Беларусь, мы чекаем людей, а лишь покуль мы повинны сделать то, что мусит робить любой человек, который имеет годность. Мы повинны потребовать свободы для наших коллегов. Олени Толстой! Свободу! Павлу Сиринцу! Свободу! Евгению Оснагелю! Свободу! Максу Винярскому! Свободу! Денису Урбановичу! Свободу! Стасу Шашко! Свободу! Сергею Тихановскому! Свободу! Максу Урбановичу! Свободу! Алису Щехольскому! Свободу! Леониду Кулакову! Свободу! Беларуси! Свободу! Беларуси! Свободу! Беларуси! Свободу! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! І, шановні люди, я хочу використати ті стрими, які йдуть з площі Калиновського, і звернутися до людей, які зараз бачать. Самое страшное, что может сдаться, это когда люди сдаются.
Тады не трэба водзіць танкі, яны будуць рабамі. На жаль, нас всех загнали в прыгон. І меня, так само як грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. Але я звяртаюсь да беларусаў. Сёння мусіць быць акцыя годнасці. Бо не толькі айчына не павінна прадавацца, асабістая годнасць таксама не павінна прадавацца. Мы вас чакаем. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Господарня Ольга, хочемо до вас в живому ефірі. Чи ви збираєтеся виступати зараз? Ну, крыху пазней, да, буду выступать, конечно. Скажіть, калі ласка, ну, напевно, головне питання, яке обмірковується вокруг вот акції протесту, чому білоруська опозиція не долучилася вот до этой акції Павла Северинца? Мне Обвешчений Павла. калі шчыра, то мне складана сказаць, бо я не прысутнічала на апошнім, на жаль, паседжанні, якое адбылося. Мне падаецца, што можна было сумясціць частковы фармат, які быў раней узгоднены і прапанаваны, з тым фарматам, які прапанаваны ў выглядзе ланцуга. Я не бачу тут аніякай праблемы. Складана сказаць, рэпрэсіі былі заўжды, і мы таксама шмат на аргкамітэтах спрачаліся аб тым, ці такі фармат падыходзіць, ці штосьці трэба замяняць, ці магчыма, ці немагчыма. І, на жаль, напэўна, з тых людзей, які хочуць выконваць нейкія функцыі арганізатарскія ці неяк рэальна дапамагаць, іх не так шмат. Шмат вельмі прапановаў і меркаванняў, але тых, хто хоча напоўніць неяк мерапрыемства, ну, не вельмі шмат. Не, дзякуй, не трэба. Вось, таму мне падаецца, што зараз любы фармат важны. Так, мы вот размаўлялі з адной з удзельніцай, дзяўчына, якая стаіць з плакатам, і яна таксама сказала, што любы фармат як бы негвалтоўнай акцыі выказвання сваёго меркавання, ён будзе дарэчы, калі людзі хочуць выказаць свой пратэст супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Дык, можа быць, не трэба ніякага такога грунтоўнага аб'яднання ці вялікага плану, можа быць, дастаткова далучацца да вот такіх акцый? Ну, дастаткова далучацца да такіх акцый, але такія акцыі павінен хтосьці арганізоўваць. Людзі проста так не выходзяць. Гэта можа быць адзіночны пікет ці пікет нейкай арганізацыі, але, як паказвае практыка, людзі ўсё ж такі выходзяць, калі іх клічуць, калі іх кудысьці запрашаюць. Можа быць, там вельмі часта гэтыя акцыі ці мітынгі праводзіліся, і, можа быць, не трэба было так дастаткова. Гэта таксама пытанне да меркавання, але нічога, таксама, калі мы выходзім на мітынгі, мы павінны паказваць уладзе ў тым ліку, што мы нічога дрэннага не робім. Па-першае, мы на абсолютно законных падставах выходзім, бо Канстытуцыя Беларусі дае нам права на масавыя сходы, мірныя пратэсты, і гэта нармальная практыка любой краіны, любых грамадзян краіны, калі ўлада іх не чуе, данесці свой месседж. Але мы нічога не парушаем гэтым. Але тыя людзі, якія сёння знаходзяцца за кратамі, атрымалі за абарону незалежнасці дастаткова жорсткія просто санкцыі. Гэта 15 сутак арышту. За што? За тое, што чалавек выйшаў і кажа, што я за незалежнасць. Дык у нас задэкларавана незалежнасць у Канстытуцыі. І я дэкларую нават і Лукашенка. Але, ну, па факту яго словы з дзеяннямі разыходзяцца. І, на мой погляд, людзі, якія сёння затрымліваюць, пішуць пратаколы, вось гэта людзі, якія павінны сядзець, бо мы нічога дрэннага не робім. А тыя людзі, якія сёння знаходзяцца за кратамі, яны сёння героі, бо яны выходзяць, не гледзячы на тое, што ведаюць, што будуць рэпрэсіі. Ведаеце, кожны з нас хоча адсвяткаваць і Раство, і Новы год дома з сям'ёй і не сядзець на сутках. Тым больш за тое, за што баліць у нас ва ўсіх за незалежнасць Беларусі. Таму тут уладам рэальна ганьба за тое, што яны робяць, бо нічога дрэннага ў тым, што беларусы сёння выходзяць, няма. З дзецьмі, з плакатамі, з лозунгамі, месседжамі, каб проста іх пачулі, бо ўлада не чуе, іх не хвалюе ніякае пытанне. Дар'я Ольга, вот у вас, як у палітыка, які ў тым ліку заявіў пра тое, што будзеце змагацца нават за прэзідэнцкае крэсла. Які ў вас план арганізацыі пратэстаў ці не пратэстаў, а выказвання, каб супрацьстаяць гэтай паглыбленай інтэграцыі? Што вы будзеце рабіць, што прапаноўваеце людзям? Я як адказны чалавек таксама разумею, што часта мы кажам пра тое, што вось мітынгі гэта небяспечна, людзі могуць там панесці адказнасць, але гэта выбар кожнага. І трэба людзей папярэджваць, што гэта магчыма, але мы ведаем, што мы жывем у Беларусі, рэпрэсіі магчымы. Я асабіста падтрымліваю усе акцыі, якія праходзяць і якія і прысутнічаюць на аргкамітэтах. Вось будзе зараз кангрэс за незалежнасць. Падчас сваёй парламенцкай кампаніі так званай я таксама агучвала пытанне незалежнасці. Мы рабілі мітынгі каля амбасады Расійскай Федэрацыі за незалежнасць. І я думаю, што такі план акцыі, калі будуць сапраўды нейкія вядомыя
кропки, які можуть вокруг себе людей об'єднати, наприклад, як підписання домови, як зустріча Путіна з Лукашенком. А зараз нічого після тих мітингів, нічого з боку влади не відбулося. Чому люди виходять? Чому виходжу я так само? Тому що нічого не виконано. Ми просимо показати нам дорожні мапи, озвучити, об чим вони домовляються. Ноль інформації, да? То, що просочується тільки про СМІ. Коли щось влада почне робити, напевно, може бути активність людей на різних акціях буде ніжейша, але покуль я не бачу гэтага. Не може атрымацца такого, што вот іх падпішуць і ўсё, і нас усіх паставяць перад фактам беларусаў, што як бы карты ўжо падпісаныя і няма чаго рабіць. Такое може бути. Я думаю, любы сцэнар улады може бути. Ми нават не ведаем, може бути, яно ўжо падпісана, нам гэтага ніхто не агучвае рэальна. І пра што яны дамаўляюць. У наступным годзе кампанія прэзідэнцкая, і зразумела, што Расія таксама падціскае і давіць на Лукашэнку, каб ён хутчэй нейкія працэсы праводзіў, але мы не павінны гэтага дапусціць. Кожны беларус, які не хоча інтэграцыі з Расіяй, які за незалежнасць нашай краіны, сёння павінны зрабіць хоць штосьці. Прыйсці на мітынг, выказаць сваю пазіцыю у Фейсбуку, в Аднакласніках. Сёння досыць шырокі спектр, як можна данесці свой месседж не толькі падчас мітынгаў. І калі кожны з нас, і я думаю, такіх людзей вельмі шмат, і гэта зробіць, то, напэўна, улады нас пачуюць. Пакуль раскачаць гэту актыўнасць досыць складана. Бо людзі, разумееце, калі ім баліць за сваё, да, там, калі як дэкрэт пра дармаеду, напэўна, яны выходзяць больш актыўна. Калі яны не разумеюць, і для іх шмат хто не разумее, што такое інтэграцыя з Расіяй, тут таксама з нашага боку павінен быць і месседж, павінна быць тлумачэнне, чаму мы не хочам ісці ў Расію. Бо сёння ўлады беларускія нас не чуюць, расійскія не чуюць свае. Калі мы яшчэ далучымся да краіны, якой ўсё роўна на сваіх грамадзян, то якога стаўлення мы хочам да сябе, калі гэта інтэграцыя адбудзецца. Тое ж самае і ў эканамічным накірунку. Мы невялікая краіна, і ёсць шмат краін у свеце, які паказваюць сваю незалежнасць. Таму эканамічна гэта таксама вельмі дрэнна для Беларусі, калі мы будзем аб'ядноўвацца. Гандляваць, сябраваць, мы не супраць з усімі суседзямі, але аб'яднацца гэта вельмі для нас будзе дрэнна. Дзякуй вялікі. Ольга Кавалькова, сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі, была ў жывым эфіры Радыё Свабода. Каб была незалежная наша краіна, наша Беларусь. Беларусь гэта святое. Беларусь перед усім. Чакаем людзей. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Долучайся! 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 На площі, я нагадаю, що ми знаходимося на Кастрычніцкай площі у цэнтру Менску. Павел Севярынец, палітык з беларускай хрысціянскай дэмакратыі, заклікаў людзей прыйсці сюды сёння, каб выказаць свой пратэст супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Сам Павел цяпер адбывае адміністрацыйны арышт. Яго судзілі да 15 сутак за тое, што ён раней удзельнічаў у акцыях пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі. І не ён адзін, таксама іншыя палітыкі і актывісты Яўген Афнагель, Максім Вінярскі з Еўрапейскай Беларусі, Алена Толстая з руху салідарнасці разам, Леонід Кулакоў, Станіслав Шашок з моладзевага блоку і іншыя актывісты таксама адбываюць цяпер пакаранне. Многія з іх сустрэнуць і навагоднія святы за кратамі. Паколькі абвестак і такой арганізацыйнай працы напярэдадні гэтай акцыі амаль не вялося, можа быць, з-за гэтага людзей сёння не так шмат. Самая шматлікая акцыя адбылася ў мінулую пятніцу, тады больш за 1500 чалавек прынялі ў ёй удзел. Можна да вас звярнуцца? Добрый день. У вас такая загадковый такі надпіс на плакаце. Што ён означае? Патлумачце, калі ласка. После 31 карты мы, как сказал Медведев, частично потеряем свой суверенитет, и этот процесс будет необратимым. Но 31 число как-то даже очень иронично по мне выглядит, потому что после 31-го будет Новый год, и
вероятно, мы потеряем в этот день свою независимость. Ой, извините, в этот год. А чому ви так песимістично глядите? Все ж таки люди виходять, виказують свій протест. Кожен нас, до кого ми підходимо, кожен переконує, що більшість білорусів супротив поглибленої інтеграції. Невже ви думаєте, що люди якби не зможуть виказати своє міркування, не зможуть оборонити незалежність? Они смогут, но у них разве кто-то будет спрашивать, как у нас обычно бывает с выборами? По идее, правильно было бы провести референдум по поводу интеграции, но его никто не проводил, никому это не нужно. Недавно я узнал, что подобный референдум проводился в 1995 году. Наверное, Кремль от этого и отталкивается, что тогда было где-то 5 или 4 миллионов за экономическую интеграцию с Россией. Прошло 15 лет, и уже выросли новые поколения, люди против этой интеграции, несмотря на то, что тогда, может, и вправду люди были за интеграцию с Россией, за экономическую, повторюсь, экономическую интеграцию. Сейчас я согласен, люди против, большая часть. Россияне провели какой-то опрос, что будто 90% белорусов за интеграцию, но это хлустня. Не знаю, по слухам, в опросе проводил с 500 человек. 500 человек из 9 миллионов. Они считают, что будто из этого числа можно добиться какой-то правды. Мне горько на это смотреть, и, честно скажу, те люди, которые вот против сейчас режима, против Лукашенко, которые, когда я у них спрашивал, как вы относитесь к интеграции, они отвечали, что никакой интеграции не будет, все это ложь, потому что это, не верили в это. А после того, что сейчас происходит, они даже не знают, во что верить. Им страшно на это все смотреть, и мне тоже страшно, и, честно, я боюсь, что интеграция на самом деле будет, и мои страхи воплотятся в реальность. Дякую вялікі. Вот такое песімістичне міркаванне у яшчэ аднаго удзельніка акцыі супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Яна праходзіць на Кастрычніцкай плошчы ў Менску. Напэўна, колькасць удзельнікаў мы б так наўскідку ацанілі ў некалькі дзесяткаў чалавек. Як заўжды, шмат журналістаў, шмат назіральнікаў, якія у тым ліку і падлічваюць удзельнікаў акцыі. Пасля мы абавязкова спраўдзім якія іхныя падлікі. Ось, можа быць, варта падысці да спадара Алеся Марачкіна. Спадар Марачкін, можна да вас звярнуцца ў жывым эфіры радыё Свабода? Скажыце што-небудзь натхняльнае для тых людзей, якія прыйшлі ў такі мароз сёння выказаць сваё меркаванне. Натхняльнае тут одно, як кажа, свабоду полезневоленным. Вот это вот. И той, хто сюди прийшов, это першую чергу. Тому що фактично сьогодні людей не так шмат прийшло, тому що самое главное, тыя, хто, так сказать, организовывал все эти дни, яны вокрещены. А это все-таки факт, который, короче, денежный на людей, видать. Поэтому такая вот ситуация. Но у нее все напереди, потому что с пункта глядения сегодняшнего дня все это приезды из Москвы, это корреспонденту, говорят про то, что за Беларусь Кремль взявши вельми, як кажуть, моцно. І сьогодні, як ніколи, є така тривога, що можемо втратити незалежність. Люди ніяково прийшли, молодь прийшла, але повторяю ще раз, тому що Павел Северинец окрещена, и многие лидеры тамока, организаторы. Поэтому, еще сегодня где-то в половине четвертой будет ланцуг
за незалежність. Максимум люди ще подійдуть. Так що змагання протягуються. Дякую вялікі. Мастак Алесь Марышкін, вядомы сваёй, у тым ліку і палітычнай мастацкай творчасцю, быў у нас у жывым эфіры. Нагадвае ён таксама і пра тое, от з'явіліся партрэты людзей, якія знаходзяцца цяпер за кратамі. Пра іх нам нагадвае ці не кожны чалавек, да якога мы падыходзім па каментар, па выказванне свайго меркавання. Вот цяпер твары гэтых людзей, прозвішчы можна пабачыць. Усе яны зняволеныя за удзел у акцыях пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. І у тым ліку Павел Севярынец, які і заклікаў людзей прыйсці о 12 гадзіне сёння на Кастрычніцкую плошчу на 5-ю ўжо па ліку акцыю пратэсту. Вот за гэтым шэрагам праходзіць Ніна Багінская з чырвона-белым сцягам. Это легендарны удзельнік усіх акцый пратэсту. Ну, сёння яшчэ такое не самае спрыяльнае надвор'е для таго, каб выходзіць на вулічны пратэст. -4, -5 градусаў марозу. Сапраўды так халаднавата знаходзіцца на плошчы. Мікалай Казлоў з аб'яднанай грамадзянскай партыі. Вы сёння на плошчы будете прымаць удзел у акцыі, мітынгу, ці што тут будзе адбывацца? Ведаеце, што будзе? Я уже принимаю удел. Я считаю, что все, кто пришел сюда, уже принимают участие в этом мероприятии. Потому что вопрос суверенитета, незалежности, опасности в отношении суверенитета, незалежности никуда не делся. Он остался. И, кстати, Лукашенко вот этими своими посадками, этими штрафами говорит о том, что он единолично будет, он будет решать, в какой стране нам жить. И мне кажется, это безобразие. Это преступно, это измена Родине. Я бы так это характеризовал. Вот все эти попытки выторговать какие-то условия для себя в этой интеграции, мне кажется, это измена Родине. И он изменник, по сути. Он преступно удерживает власть и собирается, продолжает совершать преступления. Вот, на мой взгляд, это так надо оценивать для всех. И он должен понять, что здесь источник власти – это все-таки народ. Пусть это не так де-факто, пусть это на сегодняшний день источник власти – это он сам и его вертикаль, но по сути все-таки народ. И народ рано или поздно обязательно ему об этом напомнит, если он будет продолжать вот таким образом пренебрегать людьми. Дякую вялікі. Мікалай Казлоў у жывым эфіры, кіраўнік аб'яднанай грамадзянскай партыі, выказаў сваё меркаванне наконт тых перамоваў, якія вядзе кіраўніцтва Беларусі з кіраўніцтвам Расіі. Тыя людзі, якія стаяць вакол нас сёння, якія фіксуюць нас на камеры, якія складаюць на нас протаколы, выкрикаюць нас у суды і потым судзяць за тое, што мы хочам жыць годна, за тое, што мы выходзім на акцыі, мірныя акцыі пратэсту, каб выказаць сваё меркаванне. А чаму мы выходзім? Таму што ўлада нас не чуе. Улада прымушае нас выходзіць і выказваць свае пратэсты ў такім фармаце. І калі ўлада нас не чуе, мы выходзім. І сёння мы знаходзімся тут і падтрымку тых людзей, якія сёння знаходзяцца ў вязніцах і выступаем за незалежнасць нашай краіны. Сёння таксама вельмі шмат трэба тлумачыць, чаму Расія для нас не саюзнік. Расія для нас не саюзнік, бо яна вядзе агрэсіўную палітыку супраць стран суседзяў. Мы хочам жыць у мірных стасунках з усімі нашымі суседзямі,
Але мы не хочам ні з кім аб'ядноўвацца, мы хочам быць незалежнай краінай. І гістарычна гэта незалежнасць беларусам даецца вельмі і вельмі дорага. У тым ліку арыштамі і штрафамі, якімі сёння ўлада пытаецца спыніць пратэсны рух у Беларусі. Але калі мы хочам звацца людзьмі, калі мы хочам, каб нашыя правы сёння штосьці значылі, каб Канстытуцыя Беларусі была ў першую чаргу, мы павінны выказваць сваё меркаванне. Мы павінны аб'ядноўвацца, далучацца да незалежных арганізацый, якія праводзяць розныя кшталту мерапрыемствы. Бо дэмакратыю нельга, разумееце, сябры, дэмакратыю нельга насадзіць звонку. Яе магчыма вырасціць толькі ўнутры краіны. Калі мы самі гэтага не будзем рабіць, ніхто за нас гэта не зробіць. І мы будзем ўсё горш і горш жыць і будзем чуць ад Лукашэнкі віншаванне на Новы год, што наступны год будзе цяжкім. А ён будзе цяжкім, таму што Лукашенко не зрабіў нічога, каб наша краіна кожным годам жыла ўсё лепш і лепш. Ён вінаваты. Таму віншаванне прэзідэнта павінны быць пазітыўнымі, натхняльнымі, а не сміраючымі нас да таго, што мы будзем жыць у галечы, будзем аб'ядноўвацца з краінай, якая сёння вядзе агрэсіўную палітыку. Дякую всім. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Ольга Ковалькова, старшыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі, паплечніца Павла Севярынца, якая вот узяла на сябе такую нефармальную арганізацыю гэтай акцыі. Цяпер выступае Вячеслав Сіўчык з руху салідарнасці разам. Жыве Беларусь! Шановные сябры, вам великий дякую за то, что вы собрались сегодня на площади Косуся Калиновского. Это сапраўды вельмі патрэбны Беларусі крок, бо все мусяць бачыць, что беларусам трэба незалежная Беларусь. И отменить акции супраць так званой глубокой интеграции не могут ни репрессии режима, ни іншыя люди. Мы им это не дамо. Тому вам великий дякуй. Мы будем дзейнічаць докладно по тому плану, про который вы все ведаете, який был опубликованы тыдзень тому назад. Начнем мы все-таки нашу акцию с того, что голосно запатрабуем свободу нашим коллегам, якія разом з нами еще 7 снежня разом выступали супраць так званой ганебной интеграции. Их, боюсь, что больше 10 000 человек, але 10 прозвищаў мы ведаем, и портреты этих людей тут перед вами. Их может бачить сегодня, дякуючи тому, что вы вышли на площадь, весь свет. Потому что это еще оплевуха тем адвокатам Лукашенки на Заходе, якія не бачили репрессий. Вот чему наши коллеги абсолютно незаконно сегодня находятся за кратами, не находятся с нами. Тому почнем с людей. Павлу Севяринцу свободу! Алине Толстой свободу! Евгению Афнагелю свободу! Максу Винярскому свободу! Денису Урбановичу свободу! Олесю Чехольскому свободу! Стасу Шашко свободу! Максу Урбановичу свободу! Леониду Кулакову свободу! Гучаць прозвішчы актывістаў і палітыкаў, якія зняволеныя за ўдзел у акцыях пратэсту, цяпер знаходзяцца за кратамі. Беларусі! Свободу! Беларусі! Свободу! Беларусі! Свободу! Жыве Беларусь! Жыве! Шановныя сябры, тут шмат пустого бывае часу в інтэрнэце. Часам чіпляюць людзей, якія не вінаватыя абсолютно, бо ідзе жорсткая гібридная война России супраць Беларуси. У белорусского народа есть свои традиции. Больше 1000 годов мы отрымали хрост. Мы христианская нация. И все эти 1000 годов наши войски перед тем, как идти на битву, молились. Так было, так есть, так будем. Тому я маю гонор дать слово святарам Белорусской автокефальной православной церкви для молитвы. На плошчы працягваецца акцыя пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Гэта першая акцыя, якая абвешчана на сёння о 15 гадзіне.
будзе ланцуг за незалежнасць, людзі збяруцца вакол праспекту незалежнасці, возьмуцца за рукі, і ад галоў паштамту да цырка па плане мае адбыцца такая акцыя. Яна ўжо адбывалася і раней, ну і звычайна яна так вельмі прыгожа выглядае, відаць, як шмат людзей прыходзіць на яе. А вот мы бачым яшчэ адзін плакат з'явіўся на плошчы. Можна да вас звярнуцца, і вы нам патлумачыце, што вы хочаце сказаць гэтым плакатам. А вас Стася зваць, по-моему. Да. Вы былі ў нас у жывым эфіры. Добра, што вы сёння апрануліся трохі цяплей. Ну, увогуле, прапаганда няволі – гэта цытата з песні Дзецюкоў «Простыя людзі». Яна прысвечана у тым ліку ўзаемаадносін Расіі і Беларусі. І, ну, па-мойму, плакат даволі просты. У гэтым плане, што інтэграцыя – гэта ў першую чаргу пра нашу няволю, а ўжо і зусім не пра эканамічны рост. А скажите, калі ласка, вот тут шмат хто абмяркоўвае, як далей даводзіць нават да ўладаў сваё меркаванне. Вот каб проста пачулі хаця б тое, што людзі вот не хочуць гэтай паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Вот можна выходзіць на плошчу вот з плакатамі. А што яшчэ можна рабіць, калі чалавек, напрыклад, ну не знаю, холодна яму, ён не можа, ён баіцца, што яшчэ можна зрабіць? Я лічу, што можна пісаць, па-першае, калектыўныя звароты, ад твару не проста апозіцыі, штосьці такое моўнай, а твару ўсіх грамадзян Рэспублікі Беларусь, бо гэта наша агульная справа. Зразумела, некаторыя людзі займаюцца перформансам і такія, ну, і так прыцягваюць да праблемы увагу. Ну, шчыра кажучы, я думаю, што ўсё залежыць ад крэатыву людзей і, ну, можна многа чаго прыдумаць на самой справе. Напрыклад, той жа «Свежы ветер» зараз праводзіць акцыю, што аднаму з дзяржаўных чыноўнікаў ці ўсім дзяржаўным чыноўнікам можна даслаць паштоўку з віншаваннямі з Новым годам і пажаданнем на наступны Новы год. І можна, напрыклад, пажадаць плённай працы на карысць незалежнай Беларусі. Дзякуй вялікі. Вот такое пажаданне ад удзельніцы акцыі пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. А вот мы яшчэ да Анжэлікі пойдзем. А я вас памятаю, Анжэліка. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, вы будзеце удзельнічаць у ланцугу, які будзе 15 гадзіне? Конечно, я застануся до самого конца. Тут колькі будзе ці мітынг, столькі будем стаяць. Скажите, калі ласка, а як вы думаете, вот это уже будет 5-я, сёння нават адбудзецца уже 6-я акцыя супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Пры гэтым Александр Лукашенко у сваім інтэрв'ю, якое ён даваў рэдактару «Эхо Москвы» Алексею Венедиктову, ён сказаў, што да і людзей не так шмат, і ўсе яны тут як бы па сваіх правах ідуць, хто на працу, хто з працы. Скажите, як зрабіць так, каб усё ж такі гэтае меркаванне было ўлічана і каб улада беларуская зразумела, што гэта ўсё сур'ёз? Ну, я, конечно, не вельмі моцна ў палітыкі, але, ну, мабыць, калі будзе больш людзей, зашмат больш, нават чым было 20-го, мабыць, на гэта неяк звярнуць увагу ўлады, але, ну, не ведаю, трэба хадзіць, мабыць, пісаць нейкія, прапановаць рэформы нейкія, а так, ну, не ведаю. На тую ўладу, якая ў нас зараз, неяк гэта, як я лічу, не будзе моцна ўплываць, таму толькі змена ўлады, мабыць, нешта зменіць у Беларусі. А вы самі верыце ў то, што інтэграцыя адбудзецца, вот такая паглыбленая? Мы тут размаўлялі з адным маладым чалавекам, ён увогуле вельмі песімістычна настроены і сказаў, што баіцца, што ў Новым годзе ён ужо прачнецца ў іншай краіне. Ну, улічваючы, як наш народ ні аб чым не пытаюць, калі вырашаюць такія пытанні, таксама 50 на 50, думаю, адбудзецца. Ну, мабыць, не такая, як яны планіравалі спачатку, там углублена, але нейкая адбудзецца. Ўсё ж інтэграцыя, якая адбываецца ўжо 20 гадоў. Ну, спадзяюся, што я прачнусь беларускай пасля першага лічбы. Вось. Дзякуй вялікі. Яшчэ адна ўдзельніца акцыі пратэсту. Яна працягваецца ўжо больш арганізаваным фармаце. Людзі выступаюць, з'явіўся мегафон. Вот цяпер Вячеслав Сіўчык. Цалкам долучаюся до того, що сказав
узял слово. Вельми великий дякую. Бо коли я ехал за межа Минск, я думал, что людей будет значно меньше. И мы повинны нагадать всему свету про наших колегов, які зараз знаходяться за кратами. Олені Толстой, Павлу Северинцу, Евгену Афнагелю, Максу Винярскому, Денису Урбановичу, Сергею Тихановскому, Олесю Чехольскому, Леониду Кулакову, Стасю Шашку, Максу Урбановичу, Беларуси, Беларуси, Беларуси. І знову перелічують імені політиків і активістів, які знаходяться за кратами, які осуджені за уділ у акціях протесту супроть поглибленої інтеграції. Натурально, сьогодні буде тут вольний мікрофон. Хочеш, не хочеш, його треба буде зробити. Тому, хто має що сказати білорусам, бо йдуть стрими, коли ласка, підходьте до мене. Я так само дозволю себе сказати кілька слов. Ви всі ведаєте, що нас вивело 7 снежня на площу Калиновського. Та смертна погроза, яка нависла над нашим народом. Ті махлярські, ніякі 31 дорожні карти, які по інформації посла Росії в Білорусі урочисто вже мусять бути підписані в наступному році. Ми потребуємо, щоб наші батьківщини не гандлювали. Ми категорично супроть любих союзів з імперською Росією. Ми судовно розуміємо, що союз з Росією – гэта война і галеша. І використовує своє конституційне право. Люди 4 рази виходили на площу Калиновського. Тому що оборонити Білорусь можуть тільки люди. Іншої оборони нема. У нас давно забрали свободу. У нас давно забрали прави. Мы не маем права обирать депутатов. Мы не маем права выбирать владу. Влада зажралася. Яны там закидывают своих машек в парламент. Робят уже что хочет. Но теперь они взялись за всю нашу Беларусь. Яны вырашили продать. И не дать это зробить могут только люди. И один и только шлях есть у людей. Гэта выходить на улицу. Потому что супроть нас працует страшная империя зла. Давно уже ведется гибридная война РФ супроть Беларуси и на Заходе. И побач весь час робят подлую речь вельмі Кремль и Лубянка. И они спробуют показать, что Беларусь молчит. Вот вам великий дякую, что гэтую подшварную сатанинскую гульню, коли у поневоленного народа все забрано, коли его примушают 25 годов вкалывать за копейки, отбираючи все. А теперь еще виновачивают тем, что мы сами хотим чергового сходнего рабства. Это абсолютно неправда. И вот этой акции на площади Калиновского, и они показали всему свету, что Беларусь есть. И свет только почал откликиваться, потому что яны этого не шукали. Это ваша праца, это ваша особистая мужность. Мы все тут однольковые. И тогда вирішили В'ячеслав Сівшик з руху солідарності разом згуртував навколо себе удільників акції протесту супроть поглибленої інтеграції. Сябри Політбюро потаємно під час новогодніх святів, коли вся Європа і Америка були зайняті святкуваннями, вони ввели війська в Афганістан. Зараз вони спробують окупувати нашу Україну. Несколько десятков человек откликнулись на заклик Павла Северинца прийти на Кастрычніцкую площу, каб выказаць сваё меркаванне наконт інтэграцыі з Расіяй. У этой акцыі амаль не было арганізацыі, паколькі Павла Северинца арыштавалі на 15 сутак, і пасля было вырашана адмовіцца фактычна ад акцыі і ад чэсці, то бок беларуская апазіцыя на сваёй нарадзе абвясціла іншы план, і о 15 гадзіне мае адбыцца ланцуг
за незалежнасць. Тут таксама на плошчы з'явіліся такія іранічныя плакаты, якія пераасэнсоўваюць словы Александра Лукашэнкі про тое, што адбываецца на такіх акцыях пратэсту. Вот гэтага чалавека прямсі жонка адправіла за хлебом, што сапраўды так? Ну, не совсем. Я даже еще не женат, потому что и на жонку еще не накопил. Потому что когда есть, скажем так, возможность с кем-то встретиться, очень часто не было даже денег куда-то сходить. Все гораздо прозаичнее. Даже вот обидно, что вот, да, было случай в 2009 году, там, ну, как так вспоминать, знакомая туда-сюда подходит, разговариваем, а я понимаю, что даже на кофе не могу пригласить ни разу. И так повсюду. Поэтому и в Беларуси условия труда хуже гораздо, чем в других странах, это точно скажу. И подходы, и все остальное. Поэтому зарабатывать в Беларуси я уже не могу. Поэтому я ищу себе... Так може інтеграція з Росією вам допоможе? Да. Я видел российские деревни, видел польские, немецкие деревни. Вот одного такого сравнения хватит, чтобы оттуда убежать и больше не возвращаться. То есть это две разные планеты, два разных мира абсолютно. А як вы думаеце, калі Александр Лукашенко глядзіць на гэтай акцыі, сапраўды думае, што гэта людзі проста з працы на працу просто мимо проходзілі, ён у гэта верыць? Я не знаю, о чем он может думать, или верить, либо не верить. У него есть свое мнение, все это мнение знают. Вот. А перебить человека в чем-то, ну, это сложно. Когда человек занимается одним делом столько лет, что-то изменить ему, что-то сказать другое, это уже будет сложно и невозможно. Здесь мы уже ничего не сделаем. Ваше меркаванне наконт інтэграцыі з Расіяй якое? Мне не надо. Мы и так уже хлебнули растаможки, дороже стало. Топливо с учетом растаможки, так посчитать, у нас в Беларуси будет дешевле после пробегов 60 тысяч километров. Если брать машину у нас в Беларуси, либо там. Поэтому так смотреть, да ну нафиг это таможенный союз и все остальное. Он делает себе получше, а нам-то что от этого? Мне от этого лучше не стало, абсолютно. Сам Александр Лукашенко сказаў нядаўна просто, нават не ведаю, ці рашуся я паўтарыць гэты выраз у правым эфіры, але таксама выказаўся, што можа быць такого штату саюз нам і не патрэбны. Да? А зачем он нам вообще? Я думаю, что другой вектор нам интереснее будет. Поэтому зачем? Жили рядышком, ну и ладно, будем жить. Будет нефть дороже, ну и фиг с ней. Что или газ для нас дешевле, чем для поляков, тоже сомневаюсь. Он на входе одну цену стоит, а здесь другую цену стоит. НДС навернул, заработал. Нормально, все прекрасно. Так что нам от этого ни холодно, ни жарко, абсолютно. Дзякуй вялікі. Вот такое меркаванне ў аднаго з удзельнікаў. Гэта такі іранічны плакат, калі у Александра Лукашенко запыталіся, што гэта за акцыі пратэсту супраць інтэграцыі праходзяць у Менску. Ён выказаўся крытычна, скептычна пра колькасць удзельнікаў, сказаў, што гэта проста выпадковыя людзі. Вось яшчэ адна такая нават цэлая расцяжка вельмі добра падрыхтаваная ёсць на Кастрычніцкай плошчы. Добрый день, мы ў жывым эфіры Радыё Свабода. Скажите, калі ласка, вот што вы гэтым сваім пытанням хочете сказать? Ну, просто чтобы люди задумались, чего они вообще хотят, и попытались каким-то образом это мнение выразить. Потому что большая часть людей у нас живет как бы... Ну, я не буду говорить плохо о людях, но вот подумайте, большинство, оно сейчас занято Новым годом. Вот сейчас продавщица рядышком говорила, они там что-то митингуют. Никто не воспринимает нас здесь как часть Беларуси, как, собственно, их представителей. Они почему-то думают, что это вообще не их дело. Я не знаю, я представляю себе Беларусь как какой-то автобус, в котором заснул водитель, и этот автобус уже едет абсолютно непонятно куда, вот в какую-то скалу, в какие-то дебри. Люди подпрыгивают на сиденьях, но все равно каждый уткнут свой смартфон. Там, они занимаются какими-то своими мелкими делами, они вообще не понимают, куда все катится, ну, что происходит на данный момент. Они не задумываются над этим. Они живут какими-то мелкими вот этими вот моментами. Я не знаю даже, как это объяснить. Вот.
Як вы думаеце, што можа яшчэ, якія ёсць спосабы, каб людзі задумаліся пра і змаглі выказваць сваё меркаванне? Ой, да, конечно же, СМИ. Собственно, СМИ вообще у нас формируют мнение любое. Жаль только, что им не дают особо прав. Я лично сейчас надеюсь, но я не знаю, только на какие-то независимые источники, потому что, собственно, другие... Ну, я телевизор продала еще год назад. Я не вижу в нем смысла просто вообще в своей жизни. Вот. Ну, я не знаю, что еще может поменять. А вы не боитесь, что вас оштрафуют, что там вот на сутках? Конечно, господи, да любой человек боится, это нормально. У нас тут это вообще одно из доминирующих чувств в Беларуси. Вот у меня 4 подруги, из них придет только одна. Что это? Почему это? Почему раньше могли прийти, а сейчас уже нет? Вот. А если статьи почитать, которые сейчас в более официальных, скажем так, источниках, так такое ощущение, что у нас тут пересажали вот прям 500 людей. Причем самое интересное, что сначала идут новости, что митинга не было, а потом, что пересажали. Кого пересажали, непонятно. Вот, короче, я не знаю, чему люди верят. Они верят таким вещам, что если хоть немножко задуматься, ты сразу видишь несоответствие. Вот. Но люди вообще у нас думать не особо хотят, вот, к сожалению. Не видят глобального, чего происходит. Дякую вялікі. А вот дзяўчына з таким плакатам, там яшчэ одна жанчына выказвае сваё абурэнне гэтым мітынгам, кажа, што яна не любіць, калі людзі мітынгуюць, пратэстуюць. Давайте мы ўсё ж таки паглядзім, як цяпер людзі выказваюць свой пратэст, што там адбываецца ў цэнтры гэтай акцыі. Дякую всем, кто сегодня пришел. На дворе, конечно, такое, что хочется попрыгать, потанчить и побегать уже. Ольга Ковалькова при мікрафоне, сустарчыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі, паплечніца Павла Севярынца, якая і падтрымала гэтую акцыю, пакуль Павел Севярынец знаходзіцца за кратамі. Жили Беларусь! Ну, поступово люди разумеют, что есть вольный микрофон. И даю слово спадарыне Олені Каліласка. Арганізаваны вольны мікрафон, як на і папярэдніх акцыях. Кожны, у каго ёсць што сказаць, можа звярнуцца да ўсіх прысутных. Ведаеце, што я хочу сказаць? Я нарадзілася у Ленінградзе. Мой бацька вайсковы інжынер. Усё жыццё працаваў на зброю і перад смерцю каяўся. Маці моя беларуска, бацька расеец. Мы жылі ў Расіі, спачатку ў Ленінградзе, пасля у вайсковым горадзе Воронежы, амаль маіх 18,5 гадоў. Калі прыехалі сюды, вядома ж, я была вельмі руская, як гэта бывае заўсёды. Але, ведаеце, ў гэтых умовах, асабліва калі разваліўся Саюз, і калі пачаліся вот гэтыя рухі, 88 год, я ўжо даведалася, што ёсць такія вот людзі, у якіх крылы за спіною, для мяне гэта так было. І я іх адшукала. І адтуль я менавіта з імі. І памятаю добра, як я шла да беларускай мовы, калі мне, разведзенай маладой жанчыне, сніліся не мужчыны, а як я размаўляю по-беларуску. Што я хочу сказаць? Калі мы жылі ў Расіі, я памятаю, што амаль кожны год мы ездзілі сюды, у Менск, да цёткі, у Менск, да Могілёў, то есть Могілёў да цёткі таксама, каб апрануцца палепей, каб пабачыць у крамах каўбасы, каб паесці, пачаставацца. І, ведаеце, канешне, параўноўваць узровень жыцця ўжо тады было немагчыма з Расіяй, дзе я жыла ў Воронежы, і Менск. І тое, што зараз у нас адбываецца, гэта супярэчыць увогуле усякаму здароваму сэнсу. Быццам бы тое, што белае, насамрэч, робяць чорным, і наадварот. Гэта проста, ну, ні ў якія рамкі не лезе. Я б хацела, вот калі падыходзяць корреспонденты и пытаются, а чему вы здесь? А мне хочется сказать, а як
як не быць тут зараз? Як можна не быць тут зараз, калі баліць душа? І давайте згадаем. Я, наприклад, пам'ятаю добра, як привозили з Афганаў цынкавыя труны. Нам гэта трэба. Это немагчыма. Гэта гора. Россия, гэта гора. Я баюся сваю геаграфічную радзіму. Баюся яе. Я не так давно знайшла у Аднагласніках мою сяброўку школьную. Была вельмі рада, што знайшла яе праз шмат гадоў. І ведаеце што? Я напостила такое, што я зразумела, што это просто немагчыма. Мы зусім розныя людзі. Люди выходят до свободного микрофона, выказываются про свои проблемы. Главное, что людей собрало тут разом. Это их ставление до поглубленной интеграции с Россией. От жанчына пры мікрафоне кажа, што надвор'е не вельмі адпавядае, сапраўды вельмі холадна. На акцыю сабралася некалькі дзесяткаў чалавек. Сярод іх з палітыкаў гэта Вячеслав Сіўчык з руху салідарнасці разам, Ольга Кавалькова з беларускай хрысціянскай дэмакратыі, і таксама мы размаўлялі з Мікалаем Козловым з аб'яднанай грамадзянскай партыі. Жыве Беларусь! І будзе жыць вечна! Дякую великий, спадарыня Алена. Вот бачите, казала, не умеет выступать. Дякую великий. Спадарыня Нина, присыпывайте до вас. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Кажуть, холодно, лишь народ тут все оживают. Тут уже на Чергалне. З'являються такі сатиричні плакати. Закликаю тих, хто має що сказати білорусам, використати цю машину. А зараз слово надається сподару Віталію Талювацькому. Я і прошу пробачення, вибачаюся. Сподару Віктору, я не прошу пробачення. А хто аўтар гэтых плакатаў? Эта дзяўчына прынесла, мы таксама дамаўляліся, што яна намалюе штосьці цікавае. Вось можна, я думаю, з ёй паразмаўляць, вона на іх раздае на у сіняй куртцы. Ага, зараз мы знойдзем гэтую дзяўчыну. Вот она. Ну, прызнавайцеся, хто аўтарка гэтых цудоўных сатырычных плакатаў? Вы можете назвать себе? Катя. Катя, можна вас попросіць які-небудзь з іх патлумачыць? Вот які вам тут падаецца найбольш паказальным для гэтай акцыі? Ну, мне вот гэта болей нравится. Гэта, ну, не мае малюнкі, я знайшла іх у інтэрнэце, але болей, ну, зрабіла, скажем так, трохі болей для акцый. Мы дамаўляліся з Павлом, што зробім карты, ну, вось я зрабіла, прыйшла. На жаль, людзей не так шмат. Ну і Павел сам знаходзіцца за кратамі. Ну да, я ведаю. Што можа азначаць гэты плакат? Як яго патлумачыць тым людзям, якія, як часта тут кажуць, увогуле не задумваюцца пра тое, ці ёсць небяспека інтэграцыі, і ўвогуле не задумваюцца пра незалежнасць і суверэнітэт Беларусі? Так, не задумваюцца, але неўзабаве мы можам потым апынуцца так же, як і Украіна. Тут пакуль што маленькі кусочак Украіны, але яны сталі і адваявалі, скажем так, сваю незалежнасць, хоць, ну, прыйшлося заплаціць Крымам, на жаль. Але можна ўбачыць, што Беларусь тут цэльная. Гэта найбольш страшней. Вось. І, конечно, б хацелася, каб людзі гэта разумелі і выходзілі, бо мне падабаецца фармат 6, таму што многія людзі не ведаюць аб гэтым, але калі ідзе 6, нехто можа ўбачыць у акно ці просто на вуліцы і прыйсці да хаты і паглядзець у інтэрнэце, што ж такое адбываецца. То есть гэта мы больш, скажем так, як інфармацыйны такі круг, бо, на жаль, нашы інфармацыйныя сеткі, можна сказаць, ігнаруюць. А сярод вашых сяброў і знаёмых ёсць людзі, якія за інтэграцыю? За інтэграцыю? Не, такіх няма. А якія абыякавыя, якім проста ўсё адно? Ну, такія ёсць, але я думаю, што яны проста, ну, не хочуць у гэта паглыбляцца, думаць аб гэтым. Ну, то есть яны так думаюць, што, ну, паглядзім, што будзе.
больш напэўна такіх. Ёсць і тыя, которые мяне падтрымваюць, моцна падтрымваюць, але я тут адна. Катя, калі вам трэба патлумачыць людзям, вот у чым вы бачыце небяспеку інтэграцыі, што вы кажаце? Небяспеку, ну як, тому што саюзы з Расіяй ніколі не прыносілі нам нічога добрага. І краіна павінна аставацца незалежнай. Таму што саюз можа пачацца з чагосьці добрага, напрыклад, цэны добрыя на газу, нафту, але потым ніхто не ведае, што будзе потым. Гэта можа абярнуцца для нас чымсьці яшчэ горшым, чым ёсць цяпер. Дзякуй вялікі. Кацярына прынесла на гэтую акцыю вот такія сатырычныя плакаты. Яны ў выглядзе картаў. Напэўна, гэта таксама напамін пра тыя дарожныя карты, якія Беларусь і Расія абмяркоўваюць па пытанні сваёй інтэграцыі. Мы ведаем, што іх 31. Таксама вядома, што 29 з іх, якія тычыліся і працягваюць тычыцца эканамічнай, найперш інтэграцыі, эканамічнага збліжэння, яны ўжо ўзгодненыя. І на мінулым тыдні казалі пра тое, што засталіся 3 неўзгодненыя, якія тычацца пытанняў пра цану на нафту, на газ і на збліжэнне падатковых заканадаўстваў абедзвюх краінаў. Абяцалі, што іх падпішуць у бліжэйшыя дні. Аднак абвесткі пра тое, што яны падпісаныя, не адбылося. Ну і такі невялікі скандал здарыўся на мінулым тыдні, калі прэм'ер-міністр Расіі Дмітрий Медведзеў абвясціў, што 31-я карта тычыцца якраз такі палітычнай інтэграцыі, палітычнага збліжэння, стварэння наднацыянальных органаў. І беларускаму прэзідэнту давялося тлумачыць, што гэтае пытанне нават не абмяркоўваецца з Владзімірам Пуціным. Як мы бачым, хтосьці з удзельнікаў гэтай акцыі пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі мала верыць у словы, у тым ліку і беларускага прэзідэнта. І ўсё ж такі людзі непакояцца за тое, што могуць ужо ў новым годзе прачнуцца не ў сваёй краіне. Наш народ Літвы і Беларусі. Яшчэ хацеў бы сказаць, што, напрыклад, як мы пратэставаць сапраўды і супраць рускай мовы у нас у Беларусі. Таму што яна тут выступае мова як акупанцкая, мова русіфікатарская, На акцыі арганізаваны цяпер свабодны мікрафон. Згуртаваў людзей вакол сябе Вячаслаў Сільчык з руху салідарнасці разам. З палітыкаў таксама тут прысутнічаюць Вольга Кавалькова з беларускай хрысціянскай дэмакратыі і Мікалай Казлоў з аб'яднанай грамадзянскай партыі. Мы не хочам мець ніякага двухмоўя. Усе навіны пра паглыбленую інтэграцыю, пра акцыі пратэста і пра тое, як людзі рэагуюць на пагрозу інтэграцыі Беларусі і Расіі, можна даведацца з сацыяльных сетак Радыё Свабода. Калі ласка, заходзьце, падпісвайцеся. Тэлеграм, ВКонтакте, Фейсбук, Аднакласнікі, Твіттер, паўсюль ёсць Радыё Свабода. Якіх там мільёны. Няма. А чаму ў нас гэтых расійскай мовы кругом? І не дазваляюць нам на нашай мове, нават і маліцца ўжо не дазваляюць, не рэгіструюць нашу нацыянальную беларускую царкву. Таму сапраўды трэба гаварыць, як казаў, у роднай мове і днём, і ноччу, і ў сне. Тады будзеш сапраўдным нацыяналістам і абаронцам бацькаўшчыны нашай. Дарагое веча, якое тут сабралася, сход гэты, хочу звярнуцца да вас з падтрымкаю. Ці можна нам, не настаяльніку і кіраўніку беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, узнагародзіць аднаго з лепшых абаронцаў гэтай плошчы незалежнасці бацькаўшчыны нашай Паўла Севярынца ордэнам
Мелхиседека, митрополита Менського і Білоруського, якому ось тут, на гэтым архірейскім подвор'ї, стоїть дошка меморіальна, якою ми молимося ходити туди. Вельмі часто згадваюць на плошчы Паўла Севярынца. Менавіта ён заклікаў некалькі дзён таму людзей прыйсці сюды і выказаць пратэст супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Сам Павел цяпер адбывае адміністрацыйны арышт 15 сутак. Заслуговує того, каб ад імя Беларускай аўтакефальнай праваслаўнай... Добрый дзень. А можна да вас звярнуцца ў жывым эфіры? Хочам да вас запытацца пра вашае стаўленне да інтэграцыі Беларусі і Расіі. Ну, это все сумневно вельми. За нашими спинами продают Беларусь, продают суверенитет, и ничего белорусский народ не ведая, что робится. И, конечно, это вельми ганебно, потому что гарантия Конституции, это гаранты Конституции у Беларуси, это белорусский народ. И он повинен ведать, что робится. А зараз мало того, что это мне нават вельми прикро, то, что люди выходят за оборону незалежности, и их яшчэ кидают за краты. Ну так пробачьте, а за какую Украину нам выходить? Поэтому я тут. Вот эти стяги были на Калиновского у Вільні. А, вы былі на перапахаванні Каліновскага. Дякую. Ну там таксама было таксама холодна, як і сёння. Можна мы у вашай калегі спытаемся таксама? Я боюсь, что я без эмоций не смогу. Мне просто обидно за свой народ. Очень обидно. Извините. Ну, что вот мало людей совсем не хотят выходить. Совсем. Или они не знают, или они боятся. Ну, так же нельзя. Это же наша родина, наша краина. Ну, нельзя так. Просто я не понимаю. Ведь народ, мы же хозяева нашей земли, нашей страны. Как можно так безразлично относиться? И, конечно же, я никогда не думала, что будут в тюрьмах вот эти люди, которые патриоты, которые за свою родину, и их в тюрьмы бросают. Вот в какой стране мы живем, при какой диктатуре. Конечно, все зависит только от нас, только от нас. Поэтому просто народ, чтобы проснулся, в конце концов, чтобы вышли, 1 миллион вышли, 2 миллиона только в Минске живет. В каждом городе, чтобы выходили люди, и тогда мы, наверное, что-то сделаем. А так просто обидно. Вот так вот посмотреть на эту кучку людей, которым остальным все, наверное, все равно. Это же наша родина, это же наша страна. Извините. Дзякуй вялікі. Эмацыйнае выказванне ад удзельніцы акцыі пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. А пакуль што працягваецца свабодны мікрафон, кожны можа падысці і выказаць сваё меркаванне, прычым у голас для ўсіх. За Беларусь, без якой практычна ніводныя акцыі за апошнія 10 гадоў не адбываліся. Для меня вельмі вялікі гонар даць слова легендарнай Нине Богинской. Вірш Павла Севярынца з кнігі «Люблю Беларусь». Краіна, як вялізны белы верш, з любові і крыві, з надзеі і болю. Краіна верш. Ніна Багінская – легендарная удзельніца ўсіх акцый пратэста, чалавек, якога называюць чалавек-сцяг. Яна ўжо шмат гадоў шые чырвона-белыя сцягі, раздае іх удзельнікам пратэсту і сама ладзіць такія асабістыя акцыі, ходзіць чырвона-белым сцягам па горадзе. І нават тут на акцыях пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй у яе такая адмысловая роля. Яна з чырвона-белым сцягам стаіць уласна на праспекце Незалежнасці. Я падыходзіла да яе, пыталася, чаму вы тут не з усімі людзьмі. Яна кажа, вот я спецыяльна тут стаю на праспекце, каб чырвона-белы сцяг было відаць большай колькасці людзей. Вітаю, сябры.
Заранее прошу пробачить меня за мой белорусский язык, тому я буду речь держать на русском, и я никогда ранее не выступал перед народом, мне тяжко выказать свою думку. Хочу сказать одно. Я приехал с другого города сегодня ради того, чтобы прийти сюда и высказать свою точку зрения. Может, я не должен был этого делать, заниматься своим делом, как поступила большая часть нашего населения, не придя сегодня на митинг и вообще, сидя у себя дома, занимаясь своим делом. Но то, что происходит сейчас в стране, я не могу спокойно на это смотреть. И любой... Мы теряем нашу независимость по ошибке нашего президента, который уже 25 лет под видом демократии у власти. Кредиты с России, фальсификация населения. Якраз при мікрафоні молодий чоловік, який вельми песимістично виказувався про будучыню Беларусі, і гэта якраз таки яму належыць выказванне, што ён баіцца, што ў наступным годзе ён пачнецца ўжо не ў сваёй краіне. Я не голосовал за президента, я не поддерживаю его точку зрения, я не поддерживаю, еще раз скажу, интеграцию. Я вижу, что происходит сейчас в России. Я не хочу в состав... И я не хочу повторения истории. Когда мы были в составе России, в Российской империи, когда было восстание Костуся Калиновского, когда погибали невинные люди, сражавшиеся за нашу независимость. И я хочу прочитать один верш, который должен сучасного письменника Анатолия Зекова, який должен напомнить нам, кто мы есть на самой справе. Литвины, белорусы. В Великим княстве литовским выходили на властный вольный шлях. Свою державу мели, войско, свой герб погоня и свой стяг. І шли на нас війною поляки, і рвали на кавалки москалі. Ось так проходить акція супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Некалькі дзесяткаў чалавек, напэўна, каля 100. Можам пасля яшчэ спраўдзіць у назіральнікаў. Сёння гэта першая з абвешчаных акцый. На яе заклікаў прыйсці Павел Севярынец. Цяпер ён знаходзіцца за кратамі. А о 3-й гадзіне беларуская апазіцыя таксама абвясціла ланцуг за незалежнасць. Людзі маюць узяцца за рукі і выстроіцца ў такі ланцуг ад галоў паштамту да цырка. Ланцуг мае працягвацца каля паўгадзіны. Таксама былі абвешчаныя некалькі перформансаў, якія будуць прысвечаныя гэтай тэме. Увогуле, гэта ўжо 5-я акцыя пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Самая шматлікая адбылася 20 снежня. Тады больш за 1500 чалавек сабраліся на Кастрычніцкай плошчы і пасля прайшлі маршам па галоўных вуліцах Менску. На плошчы Незалежнасці адбыўся мітынг. Не трэба попадаць пад лубянкаўскую прапаганду, што Беларусь — то, что накинуто за прошлые 20 лет, это снова-таки для того, как нас знищить. Коли только мы начнем отрекаться от Беларуси, то этой краине будет вельми тяжко. Я верю в то, что белорусская нация все равно... Час самой акции правоохранные органы не вмешиваются. На попередних акциях ходил милициянт с микрофоном и попережил про то, что удел у акциях незаконны. Але вот поміж акциями люди массово отрымливают запрошения у милицию, осудженные на штрафы и сутки. На дворе такое, что хочется реально трохи порухаться и попеть. Тебе ведаете, вы слово песни «Три черепахи рэп».
Ви ведаеце, што ніколі нам нічога лёгка не давалася, і сюрпрызаў таксама не бывае. Я лічу, што добра было б зараз паспяваць, можа быць, папрыгаць і патанчыць, бо я падмерзаю, я думаю, што вы таксама, а мы, як хрысціянскія дэмакраты, выступаем, как усё ж таки все для чалавека. Таму давайте, можа быць, хто можа знайсці тыя словы там у інтэрнэце, Ольга Ковалькова з беларускай хрысціянскай дэмакраты. Запрашаю ўсіх заспяваць 3 чарапахі і трохі сагрэцца. Ну, сапраўды, сёння вельмі холоднае надвор'е у Менску. Не Карла Лінея, толькі 3 чарапахі былі. Разам. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шакай, сюрпрызаў не будзе. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шакай, ты не шакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шакай, ты не шакай. Каб любіць Беларусь, нашу милую ма, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады пад твоімі Вы уже бачили такие плакаты? Вас таксама жонка за хлебом отправила? Конечно, за хлебом. І, мабуть, за пивом яшчэ. Як вы адрэагавалі на словы беларускага прэзідэнта, які ацаніў колькасць удзельнікаў акцыі пратэсту супраць паглыбленай? Заўсёды. Наш прэзідэнт з вельмі добрым настроем заўсёды адносіцца да беларусаў. І, як заўсёды, ён з добрым чувством гумору. Відаць, што удзельнікі таксама з добрым пачуццём гумару. А скажыце, як зрабіць так, каб ўсё ж такі ўлада паверыла ў тое, што людзі тут усур'ёз сабраліся і прыслухалася да іхнага меркавання? Гэта ўлада, мабыць, не паверыць. Таму што да яе не даводзяць тое, што адбываецца навокал. Вось і ўсё. Вы, якое ваше стаўленне да інтэграцыі, да самой ідэі? Я по-русски буду, извините. Я считаю, что это недоразумение большое, когда один человек принимает решение по таким серьезным вопросам, преследуя свои личные интересы, какие-то амбиции и решая свои собственные проблемы таким образом, которые он же сам создал. Вот и все. Чаму вы думаете, ўсё ж таки дагэтуль ніхто не ведае, што ў гэтых картах дарожных? 31 карта, і дагэтуль няма ніводнага дакумента, які б людзі змаглі абмеркаваць, просто зразумець, што там нічога можа быць небяспечным. Потому что это, наверное, нельзя показывать людям то, что там происходит. Мы же много чего не знаем на самом деле. Мы это узнаем от блогеров, узнаем из каких-то источников, интернет-источников, да. Эту информацию нельзя доводить до людей, потому что даже те, кто сейчас находится дома по каким-то причинам, может быть, почувствует, что что-то происходит гораздо серьезней, чем они себе предполагали. Вот и все. Нельзя людям давать такую информацию, поэтому не дают. Значит, долго еще будете выходить на акции протесту? Кольки готовы вы? Я буду выходить сколько лет? Без понятия. Это происходит спонтанно. Я не планирую такие вещи, лично я. За всех не берусь говорить. Дякую вялікі. Працягваецца акцыя пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Мы памятаем про наших коллегов. А Ленин Толстой... Вячаслав Сіўчык нагадвае прозвішчы тых, хто знаходзіцца за кратамі. Гэтыя людзі зняволеныя якраз за тое, што удзельнічалі ў падобных акцыях пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Это больш як 10 чалавек. Больше з іх і навагоднія святы сустрэне ў турме. Максу Урбановичу свободу! Стасу Шашко свободу! Беларуси свободу! Беларуси свободу! Беларуси свободу! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Шановні сябри, ви всі ведаєте план, ви всі ведаєте, що сьогодні ми робимо. Про це було обвішано ще тиждень тому. За цей час можна було прочитати в інтернеті. Уже хутко підходить до закінчення наш шабільше, як його назвали, це більш правильно.
чим новомодное уже слово «митинг», до якого ми призвичилися. Тому, хто ожидає ще сказати на закінчення цього віча, коли ласка, підходьте до мікрофону, мікрофон вольний. Зараз же я хочу використати ще раз стрим, щоб нагадати, що сьогодні на площі Калиновського люди зібралися, тому що ми обурені тим, що гандлюють наші айчини. Ми обурені тим, що відбуваються злочинні, потаємні перемови поміж Путіним і Лукашенком. Ми обурені тим, що є некий 31 дорожная карта. Мы потребуем не порушать Конституцию Республики Беларусь. Мы потребуем не порушать международное законодательство. Мы кажем, союз с Россией – это война и галеча. Нам не треба война, нам не треба галеча, нам не треба тут Росія. І вона нам всім не потрібна. Тому, шановні люди, вам вельми велике дякую, що сьогодні, не глядя на те, що святи, не глядя на те, що холодно, ви прийшли сюди. Це справді важливо. Нельга, каб Беларусь зараз мовчала. Беларусь весь час повинна казати. Бо Беларусь гэта святое. Это наша айчына. Некалькі десяткаў. Одна жанчына з удзельнікаў гэтай акцыі нават плакала у нас у жывым эфіры, шкадуючы пра тое, што людзі застаюцца абыякавымі да той праблемы, якая вывела іх на плошчу. Нам трэба еўрапейская дэмакратычная Беларусь. В той же час больш маладыя удзельнікі казалі пра тое, што свой пратэст можна выказваць рознымі спосабамі. І гэта не абавязковыя мітынгі і акцыі. І сёння таксама о 15-й гадзіне адбудзецца ланцуг незалежнасці. Ад галоўпаштамта да цырку людзі возьмуцца за рукі і будуць выказваць сваю падтрымку незалежнасці Беларусі. Беларускай копейкі, путінскай хеврі, как пачаліся падзеі, тому што яны накінуць нам беднасць, яны паспрабуюць накінуць нам вайну. Мы павінны выстаяць, бо за нами Беларусь. І Беларусь не продаецца. Годнасць не продаецца. Люди Беларусі не продаются. Мы мусим перемагчы. І ми переможемо. Живе Беларусь! Ланцуг незалежнасці таксама будзе транслявацца ў жывым эфіры на ўсіх сацыяльных сетках Радыё Свабода. Калі ласка, сачыце за нашымі стрымамі. Маю гонор даць слова спадары Наталі. Не саромцеся, падыходзьце, бо сапраўды ўжо мы закончылі. Працягваецца свабодны мікрафон, і Вячеслав Сіўчык кажа, што сам мітынг будзе падыходзіць да канца. Мне вельмі б хацелася звярнуцца да ўсіх беларусаў, якія зараз ляжаць на канапах, сядзяць у Фацэбуку, у Кантакце, яшчэ недзе, у которых нараджаюцца ідэі і ідейкі. Сёння павінна быць у нас ідэя одна – оборонить нашу державу, оборонить нашу незалежность, бо сёння на кону стоит менавіта дзяржаўнасць Беларусі. На гэтай зямлі жылі мае продкі, жыву я, у мяне няма іншай зямлі, і у вас таксама няма. Калі гэта узурпатарская ўлада будзе уцякаць, то майце на ўвазе суддзі, людзі ў пагонах, яны вас з сабою не забяруць, ні ў арабскія эміраты, ні яшчэ куды. Вы таксама застанецеся на гэтай зямлі, на нашай зямлі. Больш таго, я не хачу, каб так званы прэзідэнт абраны, ён нават слова гэта не навучыўся вымаўляць ні на якой мове не ўмее. Неадукаваны чалавек, абраны эліткай Ярмошынай, указваў мне, гандляваў маёй зямлёй і указваў мне, у якой дзяржаве жыць. І таму мы павінны ўсе устаць, аб'яднацца незалежна ад таго, на якой мове мы размаўляем. Умеем мы размаўляць па-беларуску ці не. Хопіць быць рабамі калгаснага брыгадыра. У яго ўзровень калгаснага брыгадзіра. Няхай ідзе на абасраную ферму і чысціць кароў. Жыве Беларусь! Сапраўды малойцы, вот люди, якія кажуць, што не умеют выступаць, якраз і добра выступаюць. Вам вялікі дзякуй, спадарыня. Наталья, живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь!
Шановне господарство, не треба мене глушити. Шановне господарство, у нас літерально остається ще кілька хвилин, коли ми будемо на площі Калиновского. Коли ласка, хто ще ждає виступити, така опошня максимость є, коли є кому що сказати. Ну, шановне господарство, тут поступають різні пропанови, похолодні святи. Ось, есть, значить, максимость ці, як хотели, так, может быть, коротей на площади Кубаколовца, ті на площади Незалежності. Як Веща вирішив? На площадь Незалежності. Давай. Короткий маршрут із Коншем, а потім Ланцуг. І все, 3 години. Ланцугу 3 години. Да, ну так нормально, люди змерзли. Шановне господарство, давайте на закінчення самое головне. Самое главное это людям. Алине Толстой. Свободу! Павлу Свиринцу. В'ячеслав Сівчик вважає прозвище тих людей, які знаходяться у зняволенні за те, що удзельнічали у акціях протесту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Ну, гэта акцыя, на якую заклікаў прыйсці Павел Севярынец, нягледзячы на ўсялякія засцярогі, якія выказваліся ў сацыяльных сетках пра тое, што было мала абвестак пра гэтую акцыю, што яна не была дастаткова арганізаваная. Ўсё ж такі людзі прыйшлі, самаарганізаваліся, і Вячеслав Сівчик і Ольга Ковалькова згуртавалі вакол сябе людзей, і мяркуючы па тым, што кажа Вячеслав Сівчик, у гэтай акцыі ўсё ж такі ёсць і быў падрыхтаваны план сабрацца на плошчы, правесці мітынг, зладзіць свабодны мікрафон. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Мы обороним нашу отчину, потому что белорусам найбольш что треба это незалежность. І в своїм домі ми тоді здольні будемо навести порядок, бо і гэтай зграї, яка керує уже більш 25 років в Білорусі, без московської підтримки не утриматися було до цього часу. Тому, раз так вирішили, ми йдемо на незалежність. Вячеслав Сівчик каже, што па плане адбудзецца цяпер 6 усіх удзельнікаў акцыі пратэсту да плошчы Незалежнасці. І вось такая невялікая, але згуртаваная калона пачынае рух па праспекце Незалежнасці да плошчы. Гэта досыць традыцыйны маршрут для акцый пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Ужо не раз гэтым маршрутам удзельнікі ходзяць. И на сегодняшнюю владу, на все эти евразийские некие выбрики и выкрики. Но Беларусь – это Европа, это центр Европы. Живи Беларусь! Живи! Живи Беларусь! Живи! Живи Беларусь! Живи! Живи! Беларусь! Живи! Беларусь! Живи! Беларусь! Живи! Беларусь! Живи! Беларусь! Так шмат палітычных дзеячоў сёння удзельнічаюць у гэтай ранішняй акцыі. Вот мы бачылі толькі Вячеслава Сівчыка і Ольгу Ковалькову, якія згуртавалі вакол сябе людзей. Быў таксама старшыня аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў. Ну, у прадстаўнікоў апазіцыі адбылася адмысловая нарада, на якой яны вырашылі, што галоўным пратэстам сёння у нядзелю будзе уласна ланцуг за незалежнасць. Ён адбудзецца 15 гадзіне. Таксама будзе у жывым стрымы радыё Свабода. Незалежность!
Учора таксама на галоўпаштамце была абвешчаная акцыя кампаніі «Свежий ветер». Меліся падпісваць паштоўкі для беларускіх чыноўнікаў. Аднак незадоўга да самой акцыі арганізатары адмовіліся ад яе правядзення, матывуючы гэта тым, што акцыя можа быць сарваная міліцыяй, людзі могуць быць зняволеныя. І на гэтую акцыю прыйшоў толькі адзін чалавек, мы з ім паразмаўлялі, і на Радыё Свабода ёсць артыкул з ягонымі выказаннямі. Ён якраз такі некалькі паштовак адправіў у межах гэтай акцыі. А там люди, долучайтесь! Удзельнікі акцыі уступаюць таксама у дыскусіі з мінакамі, з меншукамі. Не ўсе падтрымліваюць. Ёсць і тыя, якія абураюцца гэтым мітынгам. Адна з жанчына падыходзіла нават да мітынгоўцаў на плошчы і казала, што яна ўвогуле супраць любых пратэстаў. А Лидии Толстой! Свободу! Павлу Славицу! Свободу! Евгению Евстагию! Свободу! Максу Винярскому! Свободу! Денису Урбановичу! Свободу! Олесю Чехольскому! Свободу! Сергею Тихановскому! Свободу! Леониду Кулакову! Свободу! Стасу Шашку! Свободу! Добрый день, а можно до вас вернуться? А як? Извините, пожалуйста, я пока не могу. Не можете. Добре, дякую. Нічого. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Что у вас на плакате написано? Ну, мне на самом деле дала эта девушка. Давайте мы будем идти и размовлять так само. Можем? На самом деле мне это дала очень милая девушка. Вот, просто, к сожалению, я поленился нарисовать плакат. Вот, здесь я выступаю против того, чтобы у нас была интеграция с Россией, потому что на самом деле все признаки того, что российское общество фашизируется, налицо, то есть по многим параметрам. И, например, героизация Сталина и забытие его преступлений, которые он совершил против собственного несчастного, забитого советского народа, я считаю, это недопустимо. Мы должны все помнить, сколько людей было убито на лагерях, в Бутовском полигоне, на полигоне Коммунарка, в Сардамохе, на Куропатах на наших тех же. Это десятки тысяч людей, как минимум, известны поименно, понимаете? Это ужасные события, которые происходили тогда. Вот. И многие россияне, они сейчас, к сожалению, об этом не знают, не хотят знать, и белорусы в том числе, и мои коллеги по работе. Это очень, очень обидно. Сам президент Лукашенко сказал на минулым тыдні, что Сталину треба поставить помник у Беларуси. И вот это очень плохо. Я считаю, что народ, который не знает своего прошлого, даже позорного прошлого, не имеет будущего. Это вот мое личное мнение, хотя это распространенная фраза. Вот. Я считаю, что мы должны и позорное прошлое в том числе не забывать. Понимаете? Только так мы можем сделать выводы какие-то о том, что делать дальше, чтобы не опускаться до таких вещей, понимаете? А коли у вас будет возможность прийти со своим плакатом, який это будет плакат? Скорее всего, это будет похожего плана, потому что действительно меня очень сильно тревожит факт изменения вот этого ментального общества нашего, его озлобления из-за общей нищеты, разрухи, воровства, которое у нас происходит у нас в стране, в России. И вот это вот сплочение вокруг вождя, которое вот, ну, понимаете, забивается к нам в головы при помощи, опять же, пропаганды российской, вот этого вранья про распятых мальчиков там в Украине или там сбитие Боинга там, опять же, типа украинцами. Хотя все доказано на самом деле. И скоро суд будет уже 9 марта. То есть, ну, вот это все, когда
вкладывается в голову россиянам, белорусам. Меня это очень тревожит, честно. Я, как гражданин своей страны, я долго думал о том, что выйти на митинг надо, потому что иначе мы так и будем жить за 300 рублей в месяц. У меня столько людей, столько учителей, знакомых, друзей, которые с высшим образованием получают эти копейки, понимаете, и считают, что они живут в русском мире, и так и должно быть, понимаете. И вот, не должно быть так, я считаю. Каждый человек, он должен, как говорится, получать по своему достоинству. И, то есть я уже немножко отошел от темы, я извиняюсь, да. Добро. Все взаимодействие, это все завязано между собой. То есть об этом говорить можно долго. Вот. Дякую вялікі. Так шмат праблемаў узняў. Очень, да. Извините. Шмат праблемаў узняў у сваім каментары адзін з удзельнікаў мітынгу. Адна з іх это гісторыя. Гэта тое, што не перасэнсаваныя злачынствы тоталітарнай эпохі, якая нас яднае з Расіяй, таксама сумеснае знаходжанне ў Савецкім Саюзе. Добрый дзень, а можна да вас звярнуцца? А як вы думаеце, чаму людзей, якія выходзяць на акцыі пратэста супраць паглыбленай інтэграцыі, пасля садзяць у турму? Ну, так это же ўсё просто. Тут думаць няма чаго. Трэба ж яму неяк-то ратаваць себя. Не трэба ему этой лишней шумихи. Вот тому ён іх і прыбіраюць. Што тут яшчэ скажаш? А да інтэграцыі як ставіцеся? Ой, адмоўна. А чаго я тады тут? Я што-то супраць яе і прыйшоў таму. Адмоўна, вельмі адмоўна. А ваши суседзі? Вы ведаеце, сярод суседзяў, сярод маіх знаёмых, нема в маім атачэнні, каб где-то кто-то добра сказаў, што это трэба. Нет, это нема в маім атачэнні такіх людзей. А ведаеце, мы тут з адной жанчынай размаўлялі, і яна нават плакала, што так мала людзей выйшла. А як вы думаеце, гэта важна, каб людзей шмат выходзіла? Ці можа быць хтосьці, хто яшчэ дома глядзіць можа нашу трансляцыю, можа яны таксама... Вы ведаеце, я вам скажу, што шмат людзей, так само, як только казаўся в маём атачэнні, шмат людзей, якія яны просто падтрымліваюць. Яны ці баяцца яны, ці абыякова ставяцца да гэтага. А в прынцыпе, яны да мяне ўсе вельмі добра ставяцца. Меня падтрымліваюць. Вы тут за ўсіх сваіх суседзяў? Так. Як бы так, адзін я тут сярод маіх тут нікого нема. Дякую вялікі. Вот колонна рухается по проспекте, хотя на площади мы не раз сказали, что людей не так шмат, и не так шмат, как на попередних акциях, але калі люди выходят на проспект, идут по улицах, это вельмі гучное шествие. Теперь проходим каля будынку Комитета дзяржаўнай бяспекі. Падчас папярэдняй акции Павел Северинец спыніў тут людзей, звярнуўся, у тым ліку і да супрацоўнікаў Камітэта дзяржаўнай бяспекі, звяртаў увагу на праблемы ў беларускай дзяржаве і на тое, што стаіць пытанне абароны беларускай незалежнасці, асабліва востра ў гэтыя дні. Акція пачалася о 12-й гадзіне на Кастрычніцкай плошчы, і цяпер яе ўдзельнікі рухаюцца ў бок плошчы Незалежнасці. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе
Добрый день. А можно до вас звернуться? Мы в живым эфире Радио Свобода. У вас там Путин, Владимир Путин, президент России. Наш кавалок не отрымается, не там подавится. Думаете? Яшчэ як. І запіць не будзе чым на Гаагскім трибунале. А вот Александр Лукашенко распавёў, што ягоны малодшы сын ставіць Владимира Путина у прыклад свайму бацьку. Хай лепей бы ставіў Костуся Каліновскага. Гэта было б лепей. А ваше стаўленне да інтэграцыі Беларусі з Расіяй добра гэта для Беларусі ці кепска? Калі б я думала інакш, я б тут не была. Дзякуй вялікі. Яшчэ адна удзельніца акцыі пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Вот у яе такая карыкатура, якая выяўляе прэзідэнта Расіі. А мы у калоне пратэстоўцаў супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй асвятляем гэты пратэст. Як звычайна, беларускія пратэстоўцы спыняюцца на чырвоны сігнал светлафора, робяць усё па правілах. І цяпер рухаемся ў бок плошчы Незалежнасці. Нягледзячы на тое, што былі перасцярогі, ці адбудзецца ўвогуле гэтая акцыя і ці будзе яна арганізавана, акцыя адбываецца. Вячаслаў Сіўчык абвясціў 6. На Кастрычніцкай плошчы адбыўся мітынг, і цяпер на плошчы Незалежнасці людзі ідуць у калоне, не ведаем, ці будзе там мітынг, ці не. Незалежность! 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 Апроч лозунгаў у абарону незалежнасці вельмі часта гучаць таксама прозвішчы зняволеных палітыкаў і актывістаў. Яны пакараныя за тое, што ўдзельнічалі ў падобных акцыях пратэсту. Цяпер это больш як 10 000 чалавек. Вялікія адміністрацыйныя арышты па 10-15 сутак людзі правядуць за кратамі, і вялікія штрафы таксама атрымліваюць. Падлічылі журналісты, на мінулым тыдні каля 18 000 беларускіх рублёў ужо сабраў бюджэт Беларусі за тое, што з тых людзей, якія выказваюць свой пратэст супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Самі акцыі звычайна праходзяць вельмі спакойна, праваахоўныя органы не ўмешваюцца. На папярэдніх акцыях міліцыянт праз мегафон папярэджваў удзельнікаў пра тое, што акцыя недазволеная і удзельнікі могуць быць пакараныя. Ну, але паміж акцыямі мы ведаем, што людзей выклікаюць у міліцыю, судзяць, даюць штрафы, суткі. Сёння о 15 гадзіне мае таксама адбыцца ланцуг незалежнасці ад галоў паштамту. Вот якраз мы набліжаемся да будынку галоў паштамту, да цырка. Людзі возьмуцца за рукі і будуць такім чынам выказваць сваю падтрымку незалежнасці Беларусі. Гэта акцыя, якая узгодненая з беларускімі апазіцыйнымі палітыкамі. Яна мае працягвацца каля паўгадзіны. І таксама Радыё Свабода будзе весці жывую трансляцыю з гэтай акцыі. Калі ласка, у сацыяльных сетках далучайцеся да нас, падпісвайцеся на старонку Радыё Свабода, і ўсе апошнія навіны з пратэстаў і з палітычнага і культурнага жыцця Беларусі будуць вам адразу даступныя.
Шмат хто з удзельнікаў мітынгу, асабліва маладыя удзельнікі, прыкрываюць твары шалікамі ці нават адмысловымі маскамі. Гэта такая спроба пазбегнуць ідэнтыфікацыі кожнага з удзельнікаў. Вельмі пільна здымаюць на відэа супрацоўнікі ў цывільным, пасля раздруковваюць гэтыя фотаздымкі, і фотаздымкі гэтыя з'яўляюцца ў адміністрацыйных справах удзельнікаў мітынгу як пацверджанне іх удзелу. Але, як мы бачым, не ўсіх гэта палохае, і нават на акцыю, якая не моцна анансавалася ў інтэрнэце, сабралася дастаткова гучная колькасць удзельнікаў. Мы уже занадто швидко пройшли. Тому давайте почекаємо і разом ще раз пригадаємо наших колегів, які були з нами. Вячеслав Сівшик з руху «Солідарності разам», який згуртаваў вакол сябе людзей на гэтай акцыі, просіць пачакаць усіх удзельнікаў. Мы ўжо вельмі блізка ад плошчы Незалежнасці. Ми повторимо ще раз. Олег Толстой! Павлу Сирийцев! Евгению Оснагилю! Максу Винярскому! Денису Урбановичу! Олесю Щехольскому! Максу Урбановичу! Леониду Кулакову! Сергею Тихановскому! Стасу Шашко! Беларуси! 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 Живе Беларусь! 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 Колонна удзельнікаў акцыі пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй ужо на плошчы Незалежнасці. Акцыя пачалася о 12 гадзіне на Кастрычніцкай плошчы. Там адбыўся мітынг, свабодны мікрафон. Кожны з удзельнікаў мог выказацца
пра праблемы, якія іх хвалююць. Збольшага, канешне, людзі казалі пра пагрозу незалежнасці Беларусі, пра сваё непрыняцце ідэі паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. І пасля Вячеслав Сюшчык заклікаў людзей ісці маршам па праспекце Незалежнасці да плошчы Незалежнасці. Мы в жывым эфіры, гэта Радыё Свабода. Союзов с имперской Россией! Никаких союзов с имперской Россией! Никаких союзов с имперской Россией! Гэта пачатак акцыі пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй на сёння. Не так шмат палітыкаў далучылася да першай акцыі. На яе, нагадаю, заклікаў прыйсці Павел Севярынец. І вельмі хутка пасля гэтага закліку яго затрымаў АМАП. І цяпер Павел адбывае 15-суткавы адміністрацыйны арышт. Іншыя лідары апазіцыі на нарадзе, калі яны абмяркоўвалі, як праводзіць такого кшталту пратэсты, гэтую ідэю не падтрымалі і абвясцілі, што сёння адбудзецца ланцуг за незалежнасць. Ён сапраўды адбудзецца о 15-й гадзіне. Шановні сябри, далі ми просто не пойдем, бо там музика. Свято это добро, але ж я думаю, тут будет чутно, потому что уже заканчение. Проходим. И покуль кажем самое главное. Никаких союзов с имперской Россией! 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 Союзов с имперской Россией! Пакуль людзі, удзельнікі акцыі пратэсту дабіраюцца да плошчы, ужо вельмі хутка, праз гадзіну мае распачацца ланцуг незалежнасці. З палітыкаў гэтай акцыі удзельнічаюць Вячеслав Сюшчык, вось ён з мікрафонам, з руху салідарнасці разам, Ольга Кавалькова у такім навагоднім убранні, вось такія рожкі з Дзедаў Морозаў. Ольга Кавалькова, паплечніца Павла Севярынца, беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Таму я падсумоўваю вельмі коротко. Мы выйшлі чарговы раз толькі з адной мэтай, каб не гандлявалі нашай бацькаўшчыны, каб не парушалі Конституцию и законы Республики Беларусь, и каб не было никаких союзов с имперской Россией. Мы лишим здрадой то, что робит зараз Лукашенко, спрабуючи навязать белорусскому народу так званую 31 дорожную карту. Мы потребуем, каб гэтые ганебные документы были опубликованы. Мы потребуем вызволения белорусских патриотов, якія незаконно были кинуты за краты за то, что они обороняли Айчину. Это наши потребования. И на заканчение хочу сказать самое головное. Вам великий дякую. Краине, якая замерла от страху, которая боится репрессий, вы вышли сегодня. Вышли на акцию, которая не только забороняла влада незаконно, которую сейчас пробовали отменить. Тому вам великий гонор. Нагадываю, что борьба не спыняется. На жаль, нас не чуюць. Мы обязаны выйти, калі раптам гэтые ганебные документы будут все-таки официально подписаны. Я спадзяюсь на вас. Хочу на заканчэнне павіншаваць вас и весь белорусский народ со светлыми святами. Бережи вас Бог. Нехай ваши семьи прийде светло, тепло и мир. Бо сапраўды зараз вельмі хорошие дни. И давайте разом будем марыць про тое, каб добрые часы настали для нашей шматпакутной Айчины. Потому что Айчина у нас всех одна с вами. И мы тут однольковые. И отказываться за нашу батькушину кладется на кожного з нас. На тых, кто стоит зараз на площади Незалежности, и тых, кто чует меня по стриму. Беларусь нельга продавать. Мы не повинны дозволить, как гэтые страшные люди накинули черговое ярмо. И уже на самое заканчение акции я все-таки хочу, как свет еще раз прогадал про наших коллегов, которые за кратами.
Нагадую, що 31 студеня мусить вийти з старшиня Руху Солідарності разом Алена Толстая. Я не ведаю, в кольких... Пробачте, 31 снежня оговорился, не дай Бог. 31 снежня мусить вийти з старшиня Руху Солідарності разом Алена Толстая. Я не ведаю, в колькі вона мусить вийти, не орієнтировочно між 9 і 11 годинами. Вельми прошу, ка все-таки її зустріли. А зараз давайте запотребуємо. Алені Толстой! Свободу! Павлу Северинцу! Свободу! Евгену Афнагелю! Свободу! Максу Венерскому! Свободу! Денису Урбановичу! Свободу! Олесю Чехольскому! Свободу! Максу Урбановичу! Свободу! Леониду Кулакову! Свободу! Стасу Шашку! Свободу! Сергею Тихановскому! Свободу! Беларуси! Свободу! Беларуси! Свободу! Беларуси! Свободу! Милые мои родные люди, дякую вам великий. Айчина не продается. Годность не продается. Я заканчиваю сегодняшнюю акцию нашим отвечным. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Коротким митингом на площади Незалежности завершается 5-я по ліку акція супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Гэта толькі тыя акцыі, якія праходзяць у Менску, таму што акцыі такога кшталту з ідэяй абароны незалежнасці праходзяць у розных гарадах і краінах. 15:00 адбудзецца ланцуг незалежнасці, запланаваны ад плошчы Кастрычніцкай да Главпоштампа. Калі у вас яшчэ засталіся сілы, вы можете папіць гарбаты і далучыцца да наступнай акцыі, якая адбудзецца о 15:00. Дзякую усім за удзел, і калі ласка, я прашу, кожны з нас можа зрабіць штосьці для незалежнасці. Гэта сацыяльныя сеткі, гэта ваши сябры, кола людзей, якіх вы ведаеце. Распавядайце, чаму мы хочам незалежнасці, чаму мы супраць інтэграцыі з Расіяй, і мы павінны пашыраць кола нашай падтрымкі ў гэтым пытанні. І старшыня беларускай хрысціянскай дэмакраты, паплечніца Паўла Севярынца па партыі і па правядзенні акцыі пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Вот яна анансавала цяпер наступную акцыю, таму што гэтая акцыя не апошняя на сёння, а 15-й гадзіне адбудзецца ланцуг у падтрымку незалежнасці. Людзі возьмуцца за рукі, стануць у шэраг ад галоў паштамту і да цырка. Радыё Свабода будзе весці прамую трансляцыю з гэтага ланцуга таксама, таму што беларуская апазіцыя абвесціла, што падчас гэтага ланцуга, падчас наступнай акцыі будуць таксама арганізаваны яшчэ і іншыя перформансы. Мяркуецца, што сама акцыя зойме прыблізна паўгадзіны. Таму, калі ласка, заставайце з намі, падвядзем кароткія вынікі гэтай акцыі. Павел Севярынец на гэтым тыдні заклікаў людзей сабрацца о 12 гадзіне на Кастрычніцкай плошчы, каб выказаць свой пратэст супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Паўла Севярынца вельмі хутка затрымаў АМАП і змясці, і ён цяпер адбывае 15-суткавы адміністрацыйны арыш. Гэта таксама, як і каля 10 іншых палітыкаў і актывістаў, якія знаходзяцца за кратамі за ўдзел у падобных акцыях. І нягледзячы на тое, што гэтая акцыя меркавалася, што яна можа быць не вельмі добра анансаваная, не вельмі добра арганізаваная, але некалькі дзесяткаў чалавек на яе прыйшлі, нягледзячы на досыць халоднае надвор'е, і прыйшлі вельмі добра падрыхтаванымі, з плакатамі, з чырвона-белымі сцягамі. Это такі звычайны фармат, у якім праводзяцца падобнага кшталту акцыі. Прайшліся маршам ад плошчы Кастрычніцкай да плошчы Незалежнасці. На Кастрычніцкай плошчы адбыўся мітынг. Вось так у нядзелю людзі напярэдадні навагодніх святак ўсё ж такі адстойваюць ідэю беларускай незалежнасці. Калі ласка, заставайцеся пры сваіх кампутарах, таму што праз гадзіну будзе чарговы стрым Радыё Свабода ў любой сацыяльнай сетцы, якой вы карыстаецеся, і будзе чарговая акцыя у абарону незалежнасці. Абяцаю вам цікавыя жывыя навіны. Калі ласка, заставайцеся са свабодай. Что
Все здесь такое.